Якія дзіўныя схемы прапаноўвае Лукашенко? Чаму ён апраўдваецца за флешмоб у сваю падтрымку, а таксама што стала вядома пра расследаванне рэзананснай малочнай справы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дзіўныя заявы і шэрыя схемы Лукашэнкі. На выхадных ён традыцыйна ўзяў удзел у абласных дажынках. Калі фестываль хлебаробаў з рэспубліканскага ператварыўся ў рэгіянальны, у Александра Лукашэнкі стала ў 6 разоў больш пляцовак для прамоў. За лічаныя месяцы да выбараў ён гэтым карыстаецца па поўнай. На гэты раз прыйшла чарга Гродзенскай вобласці і горада Масты. Каб уразіць жыхароў і гасцей невялікага райцэнтра, ён вырашыў параўнаць яго з якім-небудзь іншым горадам і замахнуўся ажно на Парыж. Местные жители поэтично Мосты называете маленьким Парижем. Ошибаетесь. Поверьте, мосты сегодня привлекательнее самого Парижа. Разбитые витрины, сожженные машины, клопы, криминал, сплошные мигранты. Все это мы видели в репортажах с Олимпийских игр Парижа. А грязная река Сены и в подметке не годится нашему величественному полноводному Неману, особенно в районе мостов, где находится самый большой в Беларуси подвесной мост почти 200 метров. Акрамя таго, Лукашенко пацвердзіў, што ў Беларусі існуе дыктатура, але яна тычыцца не беззаконня, масавага пераследу палітычных праціўнікаў і змагання з усім нацыянальным, а зусім іншага. Около 1 миллиона человек, по безвизу приехавшие к нам, смогли воочию убедиться, что в Беларуси действительно есть диктатура. Диктатура стабильности, безопасности, порядка, доброты и гостеприимства. Диктатура справедливости. Не абышлося і без хвілінкі культу асобы. Калі на Гомельшчыне Лукашэнку маліла ісці на выбары ўзнагароджаная сялянка, то ў Мастах гэта зрабіў асабіста губернатар Владимир Каранік. Александр Григорьевич, мы хотим побеждать и дальше. Мы хотим и дальше жить в мирной, развивающейся стране. Мы хотим достойной жизни для будущих поколений белорусов. И мы обращаемся к вам, Александр Григорьевич. Надо! Спасибо огромное. У панядзелак Лукашенко працаваў у Мінску ў палацы незалежнасці і зрабіў 2 прызначэнні. Кіраўнік канцэрна «Белнафтахім» Андрэй Рыбакоў узначаліў Беларусь Калій, а на яго месца быў прызначаны Ілля Ікан, які да сённяшняга дня працаваў дырэктарам прадпрыемства «Полацк шкловалакно». Рыбакову Лукашенко адразу прапанаваў схему, якая з'яўляецца нічым іншым, як картэльнай змовай. Вот я просил бы тебя проработать. Я не ставил эту задачу раньше, проработать вопрос, с кем это нужно, особенно с россиянами по добыче белкали. Цены, таких цен вообще я не помню в истории, очень низкие цены на калийное удобрение, хотя работа шахтеров непростая. Может быть, нам с россиянами переговорить, посоветоваться и процентов на 10, может 11 снизить добычу калийных удобрений. Снизив добычу, не то, что дефицит на рынке появится, а все поймут, что это дорогая продукция, и за нее надо платить соответствующие средства. Картэльная змова уяўляе сабой дамоўленасць удзельнікаў рынку з мэтай уплываць на цэны і аб'ёмы продажаў. У шматлікіх краінах, у тым ліку і ў Беларусі, гэта з'яўляецца парушэннем заканадаўства. Але Лукашенко адкрыта аддае падобныя загады, а прапаганда іх транслюе. Былы кіраўнік Беларусь Калія Іван Галаваты, які, акрамя іншага, быў на мінулых выбарах даверанай асобай Лукашэнкі, без працы не застанецца. Той плануе адправіць былога топ-менеджера дыпламатам у адну з краін СНД. Тлумачэнне гэтаму вельмі арыгінальнае. Маўляў, Галаваты ведае рускую мову, і ў былых постсавецкіх рэспубліках таксама ведаюць рускую мову, таму у яго павінна ўсё атрымацца. Акрамя таго, Лукашенко правёў нараду па пытаннях працы Міністэрства замежных спраў, у якой сярод іншага ўзяў удзел і старшыня КДБ Іван Терцель. МЗС атрымаў задачу актыўней шукаць рынкі збыту беларускай прадукцыі, а дзе трэба, прадаваць разам цывільныя і вайсковыя тавары. Научитесь, как это делают россияне, гражданскую и военку упаковывать в один конверт. Хотите это купить? Пожалуйста, мы вам это продадим, но купите у нас и этот товар.
И это тоже одно из направлений. Па выніках гэтай нарады ў Лукашэнкі Максім Рыжанкоў анансаваў вялікую чыстку сярод замежных паслоў. Па словах міністра, гэта не звязана з выбарамі, проста працэс ратацыі быў упушчаны, а калі дыпламатаў доўга не мяняць, яны падпадаюць пад уплыў краін, дзе працуюць. З'явіліся новыя падрабязнасці малочнай справы. Былы міністр актыўна дае паказанні. Дырэктар бабулінай крынкі маўчыць. Ужо як год цягнецца следства па маштабнай карупцыйнай справе, цэнтральнымі фігурантамі якой з'яўляюцца экс-міністр сельскай гаспадаркі і памочнік Лукашэнкі Ігор Брыло, а таксама гендырэктар кампаніі «Бабуліна крынка» Геннадзь Скітаў. Год для падобных спраў гэта анамальна доўга, і асноўная замінка следства заключаецца менавіта ў Скітаве, які катэгарычна адмаўляе віну. У той час як Брыло прызнае ўсё і нават больш, чым трэба. Па інфармацыі нашых крыніц, былы міністр актыўна дае паказанні і на сябе, і на іншых. Гэта прывяло да таго, што дзясяткі чыноўнікаў сельскай гаспадаркі вымушаны ездзіць на допыты, каб пацвердзіць ці абвергнуць сказанае Ігорам Брыло. Геннадзь Скітаў у той жа час ад паказанняў адмовіўся і сваёй віны не прызнае. Следства па малочнай справе працягваецца. Ягонае развіццё афіцыйна не каментуецца. Стала вядомае імя маладога палітвязня, які памёр у магілёўскай калоніі. Праваабаронцы «Вясны» атрымалі пацвярджэнне, што 11 кастрычніка за кратамі не стала 22-гадовага грамадзяніна Расіі Дмітрыя Шлетгауэра. Хлопец нарадзіўся ў Алтайскім краі, але пераехаў у Беларусь і меў беларускі дазвол на жыхарства. Да затрымання ён працаваў у Камянцы на вытворчасці палімернай упакоўкі. Летам Шлетгауэр атрымаў 12 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму па артыкулах шпіянаж і садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Пакуль адбываліся судовыя пасяджэнні, у палітвязня нарадзілася дзіця, але бацьку яно не зможа пабачыць, бо таго неўзабаве пасля этапавання ў магілёўскую калонію знайшлі памерлым. Дакладная прычына смерці Дмітрыя Шлетгауэра невядомая, як і невядома, за што яго пераследавалі. Ён стаў 7-м палітвязнем, які загінуў за кратамі ад пачатку масавых палітычных рэпрэсій у 2020 годзе. Нягеглае апраўданне за флешмоб «Нада». Мы неаднаразова расказвалі пра відэа з просьбамі да Лукашэнкі вылучацца на 7-й тэрмін. Яны масава сталі з'яўляцца ўжо пасля таго, як ён зрабіў падобнае рашэнне, ягоная ініцыятыўная група аднесла дакументы ў ЦВК. Прапагандысты паспрабавалі апраўдацца, чаму некаторыя ўдзельнікі флешмоба ўдзельнічалі ў ім прымусова, а таксама стала вядома, што думае пра відэа іх адрасат. Супрацоўнік СТБ Яўген Пуставы назваў відэа з «Нада» крыкам беларускай душы і самым кансалідаваным флешмобам краіны, а тое, што нехта здымаўся супраць сваёй волі, ён лічыць фэйкам. Окститесь, был бы там тот несогласный, или был бы, или не был бы, для большой фотографии ничего не значит. Реально, ничего. Зачем его тянуть за уши? Свои уже начинают ругаться за то, кто больше я батька. Сейчас столько желающих засветиться в лояльности, и иногда аж слишком заметно. У эфіры БТ паказалі рэакцыю самога Лукашэнкі на відэа з заклікам удзельнічаць у выбарах. Той, як звычайна, пачаў какетнічаць і заяўляць, што не верыць, нібыта флешмоб – гэта пастаноўка. Я когда это увидел, услышал, и Эйсман сказал, это ты организовала, клялась, что не я. Я и верю, что не она. Ну, люди так отреагировали. Кто первым был? Творческие. Я удивился. Творческие люди в Жлобине крикнули «надо». Ну и пошло все. Я рад этому, если это такое всеобщее одобрение. Но не дай бог, это организованное что-то. Па словах Лукашэнкі, не павінна быць перагібаў, каб улады не пачалі папракаць у правадырызме. Але словы гэта адно, а на справе пачуццё меры гэта тое, чаго так моцна беларускім уладам і прапагандзе не хапае. Канкурэнты Лукашэнкі нясуць страты. Сёння прайшло пасяджэнне Цэнтрвыбаркама Беларусі, на якім прымалася рашэнне па рэгістрацыі ініцыятыўных груп Ганны Канапацкай, Сергея Бубрыкова, Діяны Кавалёвай, Сергея Сыранкова і Віктара Куляша. Прэтэндэнты ў кандыдаты слухалі рашэнні ЦВК з каменнымі тварамі, нібыта на пахаванні. У Канапацкай прызналі несапраўднай частку звестак ініцыятыўнай групы, але ў выніку яе ўсё ж дапусцілі да збору подпісаў. Аналагічна былі ўхваленыя дакументы Бубрыкова і Сыранкова. А вось прадпрымальніцу з Магілёва Діяну Кавалёву і загадкавага пенсіянера Віктара Куляша з прэзідэнцкай гонкі выключаць. У першым выпадку было замала членаў ініцыятыўнай групы, а ў другім іх не было ўвогуле. Збор подпісаў пачнецца 7 лістапада і працягнецца да 6 снежня. Каб стаць кандыдатам у прэзідэнта, трэба будзе падаць у ЦВК як мінімум 100 000 подпісаў. Па
Пакуль беларускія ўлады вінавацяць захад у спробах уздзейнічаць на выбары і нават захапіць уладу, самі яны вырашылі паўплываць на галасаванне ў іншай краіне. У нядзелю ў Мінск самалётамі і аўтобусамі звезлі некалькі соцень грамадзян Малдовы для ўдзелу ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў. У ім праеўрапейскай дзейнай кіраўніцы краіны Майі Санду супрацьстаяў прарасійскі сацыяліст Александр Стояногла. Беларуская прапаганда, якая актыўна асвятляла прыезд замежнікаў, расказвала, што малдаване нібыта прыехалі за свой кошт з Курскай і Белгарадскай абласцей Расіі, бо асцерагаліся чэргаў і недахопу бюлетэняў у Маскве. Акрамя таго, супрацоўнікі дзяржсмі ангажавана расказвалі пра нібыта беззаконне дзейных уладаў Малдовы і патрэбнасць пераменаў, а міліцыя спакойна назірала, як калоны людзей са сцягамі разгульвалі па цэнтры Мінска. Звезеных замежнікаў забаўлялі БРСМаўцы, а таксама каля пасольства арганізавалі фудкорт. У выніку ўсё ператварылася ў нешта кшталту цырка. Па выніках галасавання Майя Санду атрымала 55% галасоў і працягне кіраваць Малдовай. У аварыі з маршруткай пацярпелі 10 чалавек. Учора ўвечары пад Барысавым пасажырскі мікрааўтобус выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з легкавіком. У выніку ДТЗ траўмы рознай ступені цяжкасці атрымалі 10 чалавек, у тым ліку 2 дзяцей. 6 пасля абследавання адпусцілі лячыцца дадому, 4 шпіталізавалі. Дактары аказваюць усю патрэбную дапамогу, а следчыя і міліцыя высвятляюць усе абставіны здарэння. 21-гадоваму курсанту Акадэміі міліцыі на закрытым працэсе прысудзілі 15 гадоў калоніі. Стала вядома пра вынік разгляду справы палітвязня Іллі Нарышкіна. У Гродзенскім абласным судзе яго прызналі вінаватым ва ўдзеле ці падрыхтоўцы да ўдзелу ў ваенных дзеяннях за мяжой, а таксама па артыкуле «Здрада дзяржаве». Суддзя Юрый Казакевіч вынес хлопцу шалёны прысуд – 15 гадоў калоніі і 24 000 рублёў штрафу. Нарышкін родам са Слоніма, і пасля школы ён паступіў у Акадэмію Міністэрства ўнутраных спраў. Цяпер ён мусіў бы скончыць 3-й курс крымінальна-выканаўчага факультэта. Падчас вучобы ён выступаў у розных конкурсах, а таксама здымаўся ў выпусках інтэлектуальнай гульні «Вежа» на БТ. Па артыкулах, па якіх прызналі вінаватым Іллю Нарышкіна, апошнім часам судзілі людзей, якія выказвалі намер паехаць ваяваць на баку Украіны. Некаторыя з палітвязняў пісалі ў фэйкавыя тэлеграм-боты, за якімі насамрэч стаялі беларускія спецслужбы. Прыхільніка Лукашэнкі, які хваліўся распрацоўкай вакцыны супраць пахмелля, будуць судзіць за карупцыю. У раскладзе суда Віцебскага раёна з'явілася крымінальная справа былога кіраўніка прадпрыемства «Белвід Уніфарм» Сергея Бальчакова. Яго вінавацяць у крадзяжы шляхам злоўжывання службовым становішчам і перавышэнні ўлады. Па гэтых артыкулах яму пагражае да 10 гадоў турмы. Бальчакоў актыўна выступаў у падтрымку Лукашэнкі і даваў інтэрв'ю ў мерчы з ягонымі цытатамі. Імаверна, ён думаў, што гэта яго ўратуе ад праблем, але па выніку ён пайшоў па класічным для беларускага чыноўніка маршруце. Дарэчы, Бальчакоў хваліўся тым, што на ягоным прадпрыемстве распрацоўваюць вакцыны ад запояў і пахмелля. Таксама «Белвід Уніфарм» быў сярод пляцовак, на якіх збіраліся рэалізаваць айчынны прэпарат ад каранавіруса. Але ні таго, ні другога дагэтуль у шырокім продажы так і не з'явілася. І ў канцы наша любімая рубрыка «Без каментароў». На дажынках у мастах прыдумалі незвычайны спосаб пасмажыць шашлыкі. Магчыма, беларускія камбайны цяпер можна будзе прадаваць яшчэ даражэй, бо іх яшчэ можна выкарыстоўваць і як барбекю. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!